Понядзелку радая вітаць кожнага з вас. С прыгожым зімовым днём мы выправляемся ў дарогу. Едем на поўдзень на Гомельскае Палессе. Далучайцеся, я абяцаю вам гарачы прыём, якім заўжды славіцца наш народ. Гэта наперад у мінулае, кіруемся ў Ельскі раён. Амаль да мяжы з Украінай, вёска Казлы Ельскага раёну. Тут будзем аднаўляць звесткі пра яе мінулае і яшчэ адно слово для нас зладзіць масленіцу. Ой, як же мені радосно будь, мія юточко, да вбіє стрельця. Да убije стрельце, коли в нагоді, то й не жаль мене, я то на горе, шовковой траве, я то й на горе. Напрыканцы снежня мы ездили на поўдзень, здымалі масленічны абрад. Сёння збіраемся тут, у студыі ў Мінску. Будем назіраць за народнымі гуляннямі і надаваць адной з даўнішніх песень новае сучаснае жыццё. За гэта сёння ў адказе аранжыроўшчык Максім Осіпаў і спявачка Марына Васілеўская. З ёй бліжэй і знаёмімся. Марына Васілеўская, аўтар і выканаўца, лаўрэат спецыяльнай прэміі імя Владзіміра Мулявіна на фестывалі «Славянскі базар» у Віцебску, лаўрэат спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, салістка Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Рэспублікі Беларусь імя Жыновіча. Супрацоўнічае з прэзідэнцкім аркестрам Беларусі шматлікімі джазавымі калектывамі, пераможца і лаўрэат нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. Стоїть гора високая, а під горою гай. Зелененькі, густесенькі, неначе й Божий рай. Зелененькі, густесенькі, неначе й Божий рай.
сватай, мою дочку сватай, мою дочку. Ой, даме тобі, коровку, селятком сватай, зятю дочку, дає дочку, зятя. Щейко, почко, сена, щейко, почко, сена, шобко, рука ела, шобко, рука ел. Са словаў старажыла, у назвы вёскі Казлы звязаная з гістарычнымі падзеямі, адыходам войскаў Наполеона праз Палессе. Натуральна, што вайна несла голад, гвалт і іншыя беды. Таму двое братоў вырашылі схавацца ў непраходных лясах і балотах Палесся. Прозвішча іх было Казёл. Так быццам і з'явілася вёска Казлы. Для недосведчаных увесь масленічны тыдзень падзяляецца на два перыяды – вузкая і шырокая масленіца. Вузкая святкуецца першыя 3 дні – панядзелак, аўторак і сераду. Шырокая, адпаведна, апошнія 4. Кожны масленічны дзень мае свой назоў, які мы абавязкова даведаемся, але спярша зазірнем у студыю гуказапісу да Максіма Осіпава і Марыны Васілеўскай. А сёння у нас масленка, масленка. Ой, ля-ля, рано, масленка, масленка. Третья фраза была, вот она по настроению, по подаче была. Вот так, в принципе, надо с самого начала сделать. Оно, ну, тогда будет в духе. 2 такта паузы и опять. Так везде? Так везде. Хорошо. Везде. Варианты только по тактам, только в стыках между куплетами. Все. Ага. Можем пробовать? А сёння у нас масленка, масленка. Такого плана. Немножко там вот масленка мне не понравилось. А чего, было интересно? Гэтым разам праграма наперад мінула ў вёсцы Казлы Ельскага района. Тут адмыслова для нас ладзіць масленіцу. Ой, як я яго дай не маніла. Ой, рано, рано, дай не маніла. Ён сам прилетал, всю ночь щебетал. Ой, рано, рано, всю ночь щебетал. Только заснула,
зайчик, каб я так ножки мала, каб я так прибирала, як той зайчик, як той шерий, як той білий. Давай, давай, давай. А в саду садочку гуляв зайчик, його своїми ножками чобірайчик. Каб я так ножки мала, каб я так прибирала, як той зайчик, як той шерий, як той білий. Гуляв зайчик, його своїми ножками чобірайчик. Каб я так ножки мала, каб я так прибирала, як той зайчик, як той шерий, як той білий. Вёска Козлы вядомая з сярэдзіны 19 стагоддзя, дзе яна значылася ў спісе населеных пунктаў мазырскага павету. Там было запісана, што Козлы – гэта хутар падгальскай сельскай абшчыны Скараднянскай воласці. У 1909 годзе тут было 14 двароў, дзе пражывалі 135 чалавек. Вода капли, сострых вода кап. А вже шабі хлопчиночка, вандруванька пахне, вандруванька пах. Вандруй, вандруй, хлопчиночка, дав чистає поле, дав чистає поле. А за їм жаль, дівчиночка, дай стежачку поле, дай стежачку поле. Стежачку поле, стежачку поле, вернися, соколе, вернися, соколе. Гэткім чынам, панядзелак, сустрэча вузкай масленицы. Да гэтага дня дабудоўваліся снежныя горы, балаганы і арэлі. Пачыналі пекчы бліны. Са старога адзення і саломы майстравалі пудзіла масленицы, якое насаджвалі на кол і вазілі па вясковых вуліцах. Мы абавязкова далучымся да гуляняў у Ельскім раёне пасля таго, як крыху паназіраем за работай над перапрацоўкай старое песні. А сегодня у нас масленка, масленка. Может, такое что-то? Ну, концовка была хорошая, так вот бросила красиво, в принципе. А с-под моста ластовка, ластовка. Ну, по мелодии лучше не менять было. Ой, ля-лё, рано, ластовка, ластовка. Давай сначала, потому что чуть-чуть... Ну, оно с занижением, я имею в виду, клёвая такая была. брошена хорошо была. В принципе, да, да. Давай еще раз чистовой, да? А сегодня у нас масленка, масленка, ой, ля-лю, рано, масленка, масленка, а с-под куста ластовка, ластовка, ой, ля-лю, рано, ластовка, ластовка, вся
хлопцев женятся, женятся. Ой, лялю рано женятся, женятся. Девять девок венчают, венчают. Ой, лялю рано венчают, венчают. А сегодня у нас масленка, масленка. Ой, лялю рано масленка. Ну а сёння мы разом з вами святкуем масленіцу, якую для нас ладзяць у вёсцы Козлы Ельскага района. Ей, народ, сюди гучейка, тут чекає вас батлейка. Сама маслениця з нами, ди со смачними блінами. Ой, блины, моя ты Люба! Не блины, а цуд, голуба! Можно мне еще взять? Не займай, пусть прийде взять, тогда зим и будешь есть. А по 100? Дам и по 200. Малка, татка, оса свята! Будем живы и богаты! О, нарешті ви з'явились! І чому ви то спознились? Мусить довго прибиралась, маті уже заждалась. Леп, скажи, что звелся сам. Так хотелось 100 грамм. Ну не злуйся, я жартує. Чим же теща почастує? Про бліни дочка казала, мне все уши прожужжала, що таких, як ви, п'ячиці, не знайти на гэтым свете. А на тим і не шукай, ти за стол учей сядай. Ось блины, а ось оладки. Блины з медом вельми сладкі. Гэта з маком, послухай. Ти спочатку наливай. На уже пі, а то помреш. Греха не береш. Ну, за масленицу взять. Дай взять, дай взять. Аўторак на масленічным тыдні называўся «Зайгрышы серада ласаўкай». Дарэчы, менавіта на масленіцу зазвычай хадзілі ў сваты, каб пасля вялікага посту згуляць вяселле. У гэтыя дні ладзіліся гульні, ды ваўсю ласаваліся блінамі. Мы абавязкова пачастуемся відовішчамі пасля невялікай паўзы, неабходнай для таго, каб паназіраць за работай у нашай студыі гуказапісу. Что у вёсцы деется, деется. Ну, по-другому. Подожди, еще раз. Со второй фразы, смотри, будет два такта, этот провиш, тан-да-да-дан-тан-тан-та-да, и ой-ля-лё рано. Да. Да, я первую оставлю, Первым чтобы слышно оставляем? было, да. Поехали. Ой, ля-ля, рано деется, деется. Ты ласко летала, летала, ой, что ты гуско бачила, бачила. Я летала високо, високо, ой, я й бачила. Далеко, далеко. Я летала, низенько, низенько. Ой, я й бачила. Близенько, близенько. Я в середу, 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 ой, пасла девка череду, череду.
Зелено доброво, зелена доброва, палає, палає. На памежнай тэрыторыі літаральна ў некалькіх кіламетрах ад мяжы з Украінай сёння мы святкавалі масленіцу. Мы працягваем нашыя вандроўкі па краіне, вы ж пакуль вяртайцеся ў Мінск. А 4. Но хотя бы Еще все проще, просто 4 такта. 9 хлопцаў женятся, женятся. Ой, ля-лё, рано, высоко, высоко. Давай первую фразу оставим. Нотка не та. второй Высоко, высоко. Ой, ля-лё, рано, Высоко, высоко. Вот это именно концовка. Высоко. На вы, получается, немножко низишь. Ну што ж, сёння мы з вами змаглі паназіраць за пачаткам масленічнага тыдня вузкай масленіцай. Зараз вы слухаеце, а сёння ў нас масленка ў выкананні Марыны Васілеўскай і сустракаемся роўна праз тыдзень на шырокай масленіцы ў вёсцы Казлы Ельскага раёна. Убачымся! Сёння масленка, масленка. Ой, ля-лё, рано, масленка, масленка.